Прывітанне, сябры, с вами зноў Дзённік беларуса, і сёння я вырашыў запісаць відэаблог на беларускай мове. Я спадзяюся, што вы мяне падтрымаеце падабайкамі, таму паехалі. Спачатку навіны. У панядзелак я пайду записывацца на курсы бясплатныя па польскай мове, якія бясплатна, таму што дае гэта Еўрапейская унія, якая падтрымлівае людзей, якія змянілі краіну. І другая навіна, што у Гожеве стала вельмі халодна, ацяплення не далі, і таму я мёрзну. Сёння я гуляю і хацеў бы вам паказаць некалькі цікавых рэчаў. Напрыклад, трэнажорная зала на вуліцы. Та-да-да-да. Та-да-да-да. Вельмі добра, што гэта ўсё ёсць у Польшчы, спартыўная нацыя. Круто, круто. У Гожеве, дарэчы, будуюць футбольны стадыён на 15 000 месцаў, а на старым праводзяць мотакрос. Палякі любяць мотоциклы. Дарэчы, дзякую вам за галасаванне маіх гарадоў для наведвання. Перамог Берлін, і ўжо наступнае відэа будзе адтуль. Мы прыйшлі ў парк Славянскі, які папулярен сярод бегуноў рознымі маршрутамі рознай складанасці. Бачыце? Вельмі добра, што палякі часцей за ўсё выбіраюць спорт: бег, мотокросс і футбол. На самой справе я прыйшоў у гэты парк, каб паказаць вам грамадскі туалет, які выглядае як начны клуб. Я, калі упершыню убачыў яго, быў здзіўлены. Гэта... Вось ён стаіць, прыгажун. Паспрабуем зайсці ўнутр, але ў мяне мала дробязі. Будзем спрабаваць. Пагналі! Ён не працуе. Эх, вельмі шкада, я дзеля яго сюды ішоў. На жаль. Пойдзем дадому.
влюбляюся у гэты горад усё больш і больш. І калі б не праца, то я пра яго так ніколі б і не даведаўся. Вельмі прыгожы, вельмі такі цікавы. Вельмі добры горад. Добры вечар, сябры. Сёння нядзеля, я бегаў у футбол і пасля яго я вырашыў пагуляць яшчэ па гораду, паказаць вам некаторыя месцы цікавыя. Так што айда гуляць. Я вельмі стаміўся, 3,5 гадзіны мы гулялі, але ёсць і пазітыў. Мяне запрасілі на трэніроўку. Ура! Буду гуляць за польскі клуб. Нядрэнна, нядрэнна. Зараз мы ідзем у парк Квадрат, дзе па чутках вельмі цікава. Паглядзім, паздымаем. Усё для вас. Звычайны парк для дзяцей, нічога асаблівага. Бягу дадому. Стало вельмі холодна. Калі вам падабалася відэа на беларускай мове, то ставьте падабайкі. Мне гэта вельмі прыемна. Таму заўсёды ваш дзённік беларуса. Да пабачэння.